Александр Рыгорович Лукашенко у чарговы раз заявіў: «Мы стварылі незалежную дзяржаву». Пад словам «мы» ён, натуральна, меў на ўвазе самога сябе. Праўда палягае ў тым, што у бытнасць дэпутатам Верховнага Савета 12-го склікання таго самага парламента, які прагаласаваў за незалежнасць, Александр Рыгорович Лукашенко за незалежнасць не выступаў. Ніколі. Гэта вельмі лёгка прасачыць па стэнаграмах. Некалькі гадоў таму Зенон Пазняк выдаў кніжку «Сесія незалежнасці». Тут поўная стэнаграма гістарычнага пасяджэння 25 жніўня 91 года. Дык вось на 344 старонцы па ўсіх этапах галасавання за наданне дэкларацыі аб суверэнітэце статусу канстытуцыйнай сілы насупраць прозвішчы Лукашенко стаіць ад. Ад гэта азначае адсутнічаў. А перад гэтым Лукашенко таксама гэтай стэнаграме сказаў, што ён не будзе падтрымліваць адрыў Беларусі ад Расіі і не будзе рэгістравацца. І сапраўды, ён быў у авальнай зале, але не рэгістраваўся. І ў наступныя 3 гады дэпутацтва Александр Лукашенко ніколі не выступаў у падтрымку незалежнасці, а менавіта ў той час, у пачатку 90-х, і закладаліся асновы беларускай дзяржаўнасці. Той самай дзяржаўнасці, без якой некаторым сённяшнім кіраўнікам ніколі б не займець сваіх высокіх пасадаў.